Калі мы паміраем, мы нічога з сабой не бярэм, ні тытула, ні маёмасці, ні золата, нават шнараў, якія мы планавалі схаваць. Мы сыходзім з пустымі рукамі, з кішэнямі цалкам пустымі. Нашы фотаздымкі захоўваюцца у нейкай шуфлядзе, паколькі нашу усмешку ніхто не можа падзяліцца. Адзін спадчыннік атрымлівае дом, іншы атрымлівае пярсцёнак, які ён ніколі не насіў. Самы верны спадчыннік атрымлівае галаўны боль ад клапату пра інвентар. Галасы ў зале ўзнімаюцца, якія раскрываюць хаваныя інтарэсы пра ўсё, што яны мабуць забраць з нашай маёмасці. Калі мы паміраем, мы сыходзім з пустымі рукамі, мы нават не бярэм свае пасведчанні асобы. Мы пакінулі ключы, мы пакінулі машыны, мы пакінулі замкі, мы пакінулі цацанкі. Час сыходзіць лёгкі, час змагацца цяжкі. Спадчыннікі будуць змагацца за асабняк, за начны гаршчок, нават за туалетную паперу, але мы сыходзім з пустымі рукамі. Мы нават не бярэм свае пасведчанні асобы. Нашы пасведчанні асобы застаюцца ў нейкай шуфлядзе. Наша фота выцвілае ад часу, застаецца дзе заўгодна. Хто памятае, што ў нас было? Спадчыннікі хочуць толькі тое, што мы пакінулі пасля сябе. Няхай гэта будзе асабняк на ўздорку, выява святога, што аблуплюе пса каля кухоннай ракавіны. Няхай гэта будзе іржавая патэльня, няхай гэта будзе начны гаршчок. Спадчыннікі будуць змагацца за ўсё, што мы пакінулі пасля сябе. Крада нас, адзін спадчыннік атрымлівае стол, іншы кажа: «Я пакіну машыну, я клапаціўся пра тату, перш чым ён памёр». Спадчыннікі ўжо б'юцца ў гасцінай перад нашымі пахаваннямі. Яны падобныя на драпежных варон, якія адчуваюць нават наш пах у зале. Калі мы паміраем, мы сыходзім з пустымі рукамі, мы нават не бярэм свае пасведчанні асобы. Вялікі палац, ці гэта маленькая хаціна з. Спадчыннікі будуць змагацца за ўсё, няма прымірэння. Яны хочуць сваю долю, яны хочуць усё зараз. Яны будуць змагацца за наш стары абутак, яны будуць змагацца за нашу мэблю, яны будуць змагацца за наш начны гаршчок, яны будуць змагацца за ўсё, што мы пакінем пасля сябе.